важна вырашаць крызісы, і вось гэта той крызіс, які реально можна вырашыць. Вось моцная пазіцыя, пастава Трампа можа вырашыць крызіс, вызваліць людзей. І мы чакаем больш вызвалення, мы чакаем працягу. Тое, што мы ўваходзім у новы год на такой пазітыўнай ноце, з натхненнем і надзеяй, я думаю, нам павінна даць сілы вытрымаць і ўсіх пабачыць на свабодзе. Зараз мы маем больш за 100 чалавек у краіне. Спрабуем дамовіцца зараз з польскім, украінскім, амерыканскім, літоўскім блокам пра далейшыя крокі, каб яны ўсе маглі перабрацца, хутчэй за ўсё ў Літву, так, у Вільню, каб мы маглі іх заўтра, паслязаўтра тут пабачыць, але зноў жа яшчэ няма рашэння. Зараз Святлана Ціханаўская ідзе да Джона Коула, яны будуць зараз размаўляць, і мы будзем абмяркоўваць наступныя крокі. Це буде так само змягчення режиму. Як Україна вийшла? Чому їх на Україну? Гэта ў самы апошні момант з'явілася, план быў, што ўсе прыедуць сюды, у нас парыхтаваная інфраструктура, і вы ведаеце, што мы рыхтаваліся прымаць людзей тут. Я дапушчу, што гэта зрабіў Менск, зрабіў у самы апошні момант, зрабіў, як звычайна, ў стылі, каб нашкодзіць. Вы бачыце, кожны раз вызваляючы людзей, ўсё роўна шкодзіць. Альбо людзей мяшку на галаве вывозіць, альбо дакументы забірае. А зараз усім у трэцюю краіну, якая не гатовая была прымаць, але мы вельмі ўдзячныя прэзідэнту Зеленскаму і спецслужбам украінскім, якія хутка змабілізаваліся і арганізавалі прыём нашых палізняволеных, і зараз на бяспецы і імі атакуюць. Дзе в Україні яны знаходяцца, хто імі займаецца? Займаецца украінскі бок, дапамагае амерыканскі бок. Я тут деталяў не магу распавядаць, таму што літаральна у гэты час усё вырашаецца, але яны імі апякуюцца дакладна. І усе, хто вывезены, яны ў нармальным стане. Мы ведаем, што была прапанаваная медычная таксама кансультацыя, агляды. Здаецца, ўсё ў нармальным стане, і дай Божа, мы іх усіх зможам пабачыць неўзабаве. Куди їх привезуть потім? Американский бок сам расскажа. Я думаю, что и Джон Коул, и Крис Смит самі растлумачаць, што адбывалася. Яны сёння падыдуць до нас? Не ведаю, калі яны падыдуць, але хай амерыканскі бок. Амерыканскі бок зрабіў фантастычную работу. Скажите, є список? Так, калі будзе спісак? Спісак будзе неўзабаве. Мы зараз яго паглядзім і будзем пацвярджаць дакладныя імёны. Ці яны супадаюць з пачатковымі спісамі, але тыя людзі, якія ўжо анансаваныя ў пабліку, яны, ў прынцыпе, супадаюць, тая інфармацыя. З вясны, напрыклад, мы ведаем, што вызвалены Лапковіч, але, напрыклад, не вызвалілі Стефанович. Мы ведаем, што вызвалілі Віктара Бабарыку, але не вызвалілі Айдзіка. То бок, не ўсё, безумоўна, так, як хацелася, і нам проста нельга зараз апускаць рук, а трэба дабівацца вызвалення ўсіх. Нельга, каб ніводзін закладнік заставаўся ў руках рэжыму.